У Беларусі больш карупцыі, чым у суседняй Украіне. Прытым сітуацыя ў нас пагаршаецца апошнія 4 гады. Гэта вынікае са справаздачы Transparency International. У глобальным рэйтынгу Беларусь заняла 114 месца, Украіна 105, а Расія ажно на 154 пазіцыі. На бліжэйшыя паўгадзіны ў студыі аб'ектыву найважнейшыя падзеі дня. Для вас працуе Лес Залеўскі, вітаю шчыра. І калі вам бяспечна, заклікаю паставіць лайк нашай трансляцыі ці пакінуць каментар. Мы уважліва чытаем усе вашы рэакцыі. Пачинаем. Ашаламляльныя звесткі з сакрэтнай справаздачы ўлады ў Менску. Агульнае адчуванне страху, нявызначанасці і пагаршэння эканамічнай сітуацыі. І АЭС не дапамагла. Кошты на электрычнасць падскочылі на 12%. Продавать электричество некуда, а деньги, вот эти миллиарды долларов, которые были потрачены, их же нужно компенсировать. Ямкавый ремонт у любое надворье. Потом вылазит в то, что появляются новые ямы, асфальт недолговечный. Кожны трэці менчук – патэнцыйны мігрант, а кожны другі – ахвяра рэпрэсіяў. Гэтак вынікае з дакументу ўнутранага карыстання ўладаў Менску, да якога атрымалі доступ кіберпартызаны. Са справаздачаю, што выкрывае настроі жыхароў сталіцы, азнаёмілася Катерина Гордеева. Надо начинать с оптимизации управленческих процессов, тотальной дебюрократизации железной исполнительской дисциплины. В конечном счете от этого зависит доверие народа. Падчас сустрэчы з прадстаўнікамі ўсебеларускага народнага сходу Лукашенко выказаў непакой за давер грамадзянаў да ўлады. Зрэшты, падставы хвалявацца рэжым сапраўды мае. Закрытая справаздача Менскага райвыканкаму сведчыць, больш як траціна менчукоў лічаць сябе безабароннымі перад свавольствам чыноўнікаў. Дакумент напярэдадні апублікавалі кіберпартызаны. Сапраўднасць звестак пацвярджаюць і іншыя расследавальнікі. Этот документ создавался так, чтобы никогда никто его не увидел среди обычных людей. В данном случае они показали ситуацию, и я более чем уверен, что они ее еще немного приукрасили. То есть на самом деле ситуация будет еще хуже. Даведка пра сацыяльна-эканамічнае развіццё Менску за 2022 год паказвае, кожны другі жыхар сталіцы адчувае страх перад магчымаю беднасцю. Гэтак 81% рэспандэнтаў заўважыў рэзкае павелічэнне цэнаў на базавыя харчы. Паводле дакументу, ўзровень хвалявання за ўласную фінансавую стабільнасць узляцеў у першай палове 2022. Лагістычныя ланцужкі даражэюць у некалькі разоў, агульнае адчуванне страху, нявызначанасці і пагаршэння эканамічнай сітуацыі. Так што не дзіўна, што 2/3 людзей тады адчувалі сябе вельмі, былі занепакоеныя і адчувалі пагаршэнне свайго эканамічнага становішча. Чыноўнікі ж растлумачылі непакой проста. Маўляў, менчукі занадта адчувальныя да тэмы матэрыяльнага дабрабыту. Аднак у гэтым жа дакуменце адзначаюць, больш як траціна прадпрыемстваў рэгіёну сістэматычна затрымлівае заробак працаўнікам. На становішча арганізацыяў даўжнікоў паўплывалі санкцыі. Гэтак за першую палову 2022 экспарт тавараў, вырабленых на Меншчыне, абрынуўся на 38% пунктаў, а чыстыя страты прадпрыемстваў цягам года склалі амаль 600 мільёнаў долараў. Мы точно знаем, что сейчас режим Лукашенко пытался нивелировать вот это действие санкций, поэтому происходит милитаризация белорусской экономики. Лукашенко пытается таким образом сдержать белорусскую экономику на таком более-менее каком-то хотя бы там близко к среднему уровню. Жыхары сталіцы упэўненыя, развязаць сацыяльныя і эканамічныя праблемы лукашэнкаўскі ўрад не ў стане. 40% адзначала вострыя супярэчнасці паміж уладамі і народам. Гэта значыць, што людзі абсалютна не лічаць органы ўлады, асабліва мясцовыя органы ўлады, нейкімі уплывовымі, такімі, якія могуць змяніць іхнае жыццё. Недавер да ўраду і матэрыяльныя страты змушаюць шукаць лепшай долі за межамі Беларусі. Гэтак, паводле дакументу, кожны трэці менчук гатовы з'ехаць з краіны на пэўны час ці назаўсёды. Кацярына Гордеева, Белсат.
17 лютага суд Маскоўскага району Менску разгледзіць справу ў дачыненні Наталі Наважылавай. Ёй інкрымінавалі групавыя дзеянні, што груба парушаюць грамадскі парадак. Імя жанчыны цалкам супадае з ініцыяламі фітнес-інструктаркі міжнароднага класу, майстаркі спорту па спартовай гімнастыцы, старшыні міжнароднага грамадскага аб'яднання Федэрацыі фітнесу, стваральніцы нацыянальнай школы фітнес-трэнераў. Паводле палітычнага артыкула будуць судзіць і ўладальніка гандлёвага цэнтру, што згарэў у Віцебску. Бізнесоўца Віктара Вялюгу абвінавачваюць не ў сувязі з пажарам, а ў нібыта распаўсюдзе экстрэмізму. Пажар у гандлёвым цэнтру Беларусь адбыўся летась 13 снежня. Неўзабаве пасля здарэння афіцыйныя медыі паказалі Віктара Вялюгу ў кайданках. Паводле папярэдняй версіі прычына загарання – няякасная праводка. Па медычную дапамогу тады звярнуліся 20 пацярпелых ад агню. Будынак гандлёвага цэнтру прызналі непрыдатным для далейшага выкарыстання, яго плануюць знесці. І яшчэ адна расправа. У Магілёўскім абласным судзе ў закрытым рэжыме пачаўся працэс над магілёўцам, які з нажом адбіваўся ад губазікаўцаў. Працэс вядзе Васіль Глаўкоўскі. 62-гадовага Александра Кандрычына вінавацяць паводле 3 крымінальных артыкулаў, у тым ліку у замаху на забойства. Судзяць Александра Кандрычына як асобу, што здзейсніла грамадска небяспечнае дзеянне. Гэта значыць, яму пагражае не крымінальнае пакаранне, а прымусовае псіхіятрычнае лячэнне. Магілёўца затрымалі летась 23 верасня. Паводле версіі міліцыі, 2 губазікаўцы ў цывільным падышлі да Александра нібыта дзеля прафілактычнай гутаркі. Той жа пачаў адбівацца нажом. Сцвярджалася, што адзін з губазікаўцаў у выніку трапіў у рэанімацыю. У кішэні мужчыны пры затрыманні знайшлі самаробны пісталет, але невядома, ці ён зараджаны быў. На кадрах ператрусу ў доме магілёўца відаць таксама нажы, між іншага, звычайныя, кухонныя. Няўжо доўгачаканыя мірныя перамовы пачаліся? Паміж ЗША і Расіяй раптам актывізаваліся кантакты. Гэтак у Маскву сёння прыляцеў бізнес-джэт, які расійскія і украінскія тэлеграм-каналы звязваюць з адмысловым спавяшчальнікам Дональда Трампа, мільярдэрам Стывам Уіткафам. Мясцовая МЗС пры гэтым нечакана наведала амбасадарка ЗША ў Расіі. У Крамлі факт кантакту з адміністрацыяй амерыканскага прэзідэнта па-ранейшаму адмаўляюць, а Трамп дапускае, што Украіна можа стацца часткаю Расіі. На якім этапе рэалізацыі цяпер мірны план Трампа? Разбіраўся Антон Бяздольны. Украина фактично погодилась дать США доступ до своих радовішчаў рэдказямельных металлаў на сумму приблизно $500 мільярдаў. Про гэта Дональд Трамп заявіў у інтэрв'ю тэлеканалу Fox News. Паводле яго, гэта кампенсацыя за вайсковую дапамогу, якую ўжо надалі Злучаныя Штаты. Я хочу абараніць наши грошы, бо мы потратили сотні мільярдаў долараў. Яны могуць заключыць пагадненне, могуць не заключыць. Аднойчы яны могуць стаць часткаю России. Могуць не стацца, але нашыя грошы там, і я хачу іх вярнуць. Заяву пракаментаваў прэс-сакратар Пуціна. Ён назваў фактам тое, што значная частка Украіны хоча стаць часткаю Расіі, а частка ўжо ўваходзіць у яе склад. Трампу насамрэч абыякавы лёс Украіны, лёс Еўропы таксама. Але відавочна, ён не хоча выглядаць слабым. Ён хоча выглядаць моцным тым, каго ўсе паважаюць. А доступ да ўкраінскіх рэсурсаў хоча атрымаць, каб паказаць, што ў ЗША ёсць свой інтарэс, і яны па яго прыйшлі. Гэта тое, што ён падае сваім выбарнікам. У аўторак у Маскве прызямліўся бізнес-джэт, які прылецеў з ЗША. Хто на борце, невядома. Расійскія і украінскія тэлеграм-каналы звязваюць самалёт з Стывом Уіткафам, адмысловым спавяшчальнікам Трампа ў справе Блізкага ўсходу. Аднак у Крамлі по-ранейшаму адмаўляюць нейкія перамовы з адміністрацыяй Трампа. Мы говорили, что у нас идет по определенным каналам, по линии разных ведомств у нас каналы осуществляются, они действительно интенсифицировались, как мы уже говорили, по мере того, как администрация тоже налаживает свою деятельность в Вашингтоне. Но в данном случае по украинскому регулированию ничего. Трамп яшчэ на мінулых выходных паведаміў, што пагаварыў з Пуціным. З украінскім прэзідэнтам Уладзімірам Зеленскім перамовы толькі анансуе, але сыходзіць ад пытанняў пра дату. Сам Зеленскі пацвярджае спатканне з віцэ-прэзідэнтам ЗША Джэй Ді Вэнсам на Мюнхенскай канферэнцыі аб бяспецы і нейкія іншыя кантакты з адміністрацыяй Дональда Трампа. На гэтым тыдні будуць некаторыя сур'ёзныя людзі з каманды прэзідэнта Трампа ў нас ва Ўкраіне яшчэ да Мюнхенскай канферэнцыі. Надоечы выданне Тэлеграф
Телеграф паведаміла, што каманда амерыканскага прэзідэнта спыніла працу над планам мірнай дамовы паміж Украінай і Расіяй. Паводле журналістаў, адмысловы спавяшчальнік у справе Украіны Кіт Келах, які рыхтуе гэты план, хоча правесці перамовы з партнёрамі НАТО і быццам даць Украіне больш месца за сталом перамоваў. Відавочна, калі Трамп абіраўся на пост прэзідэнта, ён думаў, што вайну можна завершыць вельмі хутка. Недзе націснуць, недзе паабяцаць, нешта замарозіць і гэтым закрыць пытанне. Але аказалася, усё не так проста. Таму ён не спяшаецца абнародваць інфармацыю. Імаверна, ён кансультуецца з расейцамі. І я магу дапусціць, што яны паказалі даволі сур'ёзнае разыходжанне ў падыходах. Таму Трампу проста няма чаго прэзентаваць. На мінулым тыдні Блумберг паведаміў, што якраз у Мюнхене Келах прэзентуе мірную дамову для Украіны і Расіі. Пазней той інфармацыю зняпраўдзіў і паабяцаў, што план асабіста прадставіць Трамп, але дакладна не бліжэйшым часам. Антон Бяздольны, Белсад. Палестынская радыкальная групоўка «Хамас» заявіла, што можа адкласці прызначанае на найбліжэйшую суботу чарговае вызваленне ізраільскіх закладнікаў да далейшага апавяшчэння. Прадстаўнік руху абвінаваціў Ізраіль у парушэнні пагаднення аб спыненні агню, у тым ліку ў нанясенні авіяўдараў па палестынцах у сектары Газа. Міністэрства абароны Ізраілю назвала заяву Хамасу парушэннем пагадненняў пра спыненне агню і вызваленне закладнікаў. Ізраільская армія рыхтуецца да любога сцэнару развіцця падзеяў. Пра тое, што пры невяртанні Хамасам закладнікаў да поўдня суботы рэжым спынення агню маюць скасаваць, заявіў і Дональд Трамп. А таксама паабяцаў, што ў такім выпадку, цытата, пачнецца сапраўднае пекла. У сваю чаргу Хамас у адказ на словы прэзідэнта Злучаных Штатаў падкрэсліў, што пагрозы не дапамогуць, а толькі ўскладняць сітуацыю. Тым часам на вуліцы Тель-Авіву выйшлі сем'і закладнікаў ды іхныя паплечнікі з патрабаваннем да ізраільскага ўраду не адмаўляцца ад пагаднення пра спыненне агню. І вяртаемся да падзеяў у Беларусі. Рахункі за камуналку ў лютым пацяжэюць прынамсі на 17 рублёў. І яшчэ на 4 рублі улетку, калі вырастуць тарыфы на ацяпленне і гарачае водазабеспячэнне. Агулам гэта 21 рубель. Таксама даражэе электраэнергія і газ, хоць атамная станцыя мелася даваць таннейшую энергію. Якія змены тарыфаў найбольш удараць па нашых гаманцах, даследавала Юлія Цельпук. На 12% ці інакш на дазволеную дзяржавай палову базавай велічыне вырасла камуналка. Гэта 21 рубель, калі разлічыць на прыкладзе тыпавой двухпакаёвай кватэры з 3 жыхарамі, што нарматыўна спажываюць паслугі. Чаму паслугі растуць на 12%, калі прагнозная інфляцыя на гэты год толькі 5%, каментуе былая дэпутатка Менгарсавету. Грошай у бюджэце не хапае на пакрыццё сацыяльных гарантыяў. Гэта тэндэнцыя апошніх гадоў. Улады імкнуцца да 100% аплаты насельніцтвам камунальных і транспартавых паслуг. Гэтак выглядае крывая росту камунальных паслуг. У 2022 годзе толькі на 11 рублёў, летась і сёлета на 20-21 рубель. Выдаткаў будзе больш і за паслугі паводле лічыльнікаў. Амаль на 12% урад павысіў кошты на электраэнергію для насельніцтва. Насуперак абяцанням Лукашэнкі, што электрычнасць патаннее, дзякуючы нашым уласным атамным кілават-гадзінам. На самом деле атомная станция же строилась не ради этого. Атомная станция строилась, чтобы производить электричество, продавать его соседям и богатеть. Построили атомную станцию, с соседями расстроились, рассорились, продавать электричество некуда, а деньги, вот эти миллиарды долларов, которые были потрачены, их же нужно компенсировать. У тым ліку за кошт унутранага спажыўца. Гэта 10 мільярдаў долараў рэфінансаваць, якія Расія не збіраецца. Пастанову пра рост тарыфаў на электрычнасць для насельніцтва прынялі адразу пасля канчатковага адключэння краінаў Балтыі ад энергетычнай сістэмы Беларусі і Расіі. Мы подключаем краіны Балтыі да нашай кантынентальнай еўрапейскай электрасеткі. Лініі электраперадач з Расіяй і Беларуссю дэмантуюцца. Узнялі тарыфа і на звадкаваны газ для насельніцтва. Роўна на 5%, што супадае з інфляцыйным прагнозам. Здаецца, справядліва, але пытанне ў тым, як гэтыя тарыфы налічваюцца.
Андрэй Махоўскі летась рабіў разлікі. Тады, як і цяпер, расійскае блакітнае паліва набывалі па $128 за 1000 кубаметраў. Айчынным прадпрыемствам рэжым прадаваў газ і цеплаэнергіі ўжо з разліку $207 за 1000 кубоў. А так званым дармаедам дзяржава налічвае тарыфы з разліку 307 за 1000 кубаметраў. Это то, что они называют экономически обоснованным тарифом. Но вот как этот экономический тариф обосновался, как из $128 получилось $300, ну это очень интересный вопрос. Как обосновывались эти тарифы, как их рассчитывались, мы проверить не можем. Ну и тут вот государство совершенно четко пользуется своим абсолютно монопольным положением и тем, что оно никому не обязано ни в чем отчитываться. Цэны на энергарэсурсы і камунальныя паслугі растуць незалежна ад вонкавых фактараў. Напрыклад, праз цёплую зіму ў Літве на 15% знізілі аплату за ацяпленне. Эксперты Махоўскі і Цісакова не бачылі такой практыкі ў Беларусі. Юлія Цяльпук, Белсат. 250 кілометраў. Столькі рэспубліканскіх дарог плануюць адрамантаваць і чыноўнікі за наступную так званую пяцігодку якасці. 50 кілометраў за год. Гучыць ужо менш радасна. Пры захаванні тэхналогіі ямкавага рамонту. Дык на агу становіцца сумна. А часам такі рамонт і небяспечны. Руслан Ігнатовіч капаў тэму. Рамонт у любое надвор'е. Відэа, на якіх рабочыя кідаюць асфальт у ваду, не рэдкасць у сацыяльных сетках нават дзяржаўных медыяў. Вось такая пяцігодка якасці. Вы не увидите нигде в Европе, чтобы клали тот же асфальт в мороз, там, в снег, в дождь и так далее. То есть поверхность должна быть обязательно подготовлена, должна выдержать определенные температурные условия и так далее. Скажем, все вот эти вот антитехнологичные укладки асфальта потом вылазят в то, что появляются новые ямы, асфальт недолговечный. Чаму ж у Беларусі не звяртаюць увагу ні на дождж, ні на снег? І чаму замест аднаўлення ўсяго палатна робіцца рамонт ямкавы? Якобы на ямочный ремонт нужно меньше затрат, чем укладывать большие площади асфальтного покрытия. Но при этом на этот ямочный ремонт можно списать сколько угодно средств. То есть в теории это якобы удешевляет ремонт, а на практике, наоборот, приводит к разворовыванию бюджетных средств. З другога боку, мясцовым бюджэтам не стае сродкаў на паўнавартасны рамонт. Яшчэ 10 гадоў таму беларускія дарогі былі значна больш якасныя. Немалыя грошы Беларусі на гэтыя патрэбы даваў еўразвяз. Гэтак, у 2019-м паводле еўрапейскага плану мадэрнізацыі дарог у краінах усходняга партнёрства Менск меўся атрымаць больш за $1 мільярд. Еще вспомните 2010 год, когда говорили, что белорусские дороги это что-то особенное. Ну правильно, конечно, это было особенно. Особенность была в том, что европейские деньги шли на строительство и ремонт этих дорог. Теперь Лукашенко власть захватывает, Европа денег ему не дает, начинаются проблемы. И они пытаются сделать хоть что-то, чтобы показать вид, что что-то делается. Апроч браку фінансаў на стан дарог уплывае і беспасярэдняя специфіка лукашэнкаўскай Беларусі, кажа наш суразмоўца. Все руководящие должности в Беларуси занимают силовики, менты или военные, которые никакого отношения в принципе к дорожному строительству не имеют. Если вдруг получится, что в какой-нибудь тресте будет директор, который действительно прошел по карьерной лестнице, то вышестоящий начальник обязательно будет мент, который в этом ничего не понимает, и его интересы и приоритеты другие. Паводле планаў на наступную пяцігодку чыноўнікі збіраюцца адрамантаваць 250 кіламетраў рэспубліканскіх дарог, развіццё асноўных магістраляў, будаўніцтва новых транспартавых развязак. Што ж датычыць гарадскіх і рэгіянальных дарог, яны найхутчэй дачакаюцца толькі ямкавага рамонту пры любым надвор'і. Руслан Ігнатовіч, Белсат. У Беларусі пахаладала, на вадзе ўтвараецца лёд і рыбакі спяшаюцца на лоўлю. Толькі за першую дэкаду лютага на вадаёмах патанулі 5 чалавек, а з пачатку года ахвяраў амаль 30. Ратавальнікі нагадваюць, бяспечная для выхаду чалавека таўшчыня лёду 7 сантыметраў. Тым не менш, знаходзяцца тыя, хто рызыкуе жыццём. Вон рыбачок ловит. Вот. Ставил жерлицы. Чисто занимался жерлицами.
Лед, конечно, стемноватый, около 4 сантиметров, но не трещит. Нашли мы лед, лед хороший, а мы пойдем назад, потому что воды много на льду. Такая акрабацыя. Калі вам бяспечна і вы яшчэ не паставілі лайк у нашай трансляцыі, заклікаю гэта зрабіць цяпер. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Таксама не забывайце зазіраць і на інтэрнэт-старонку belsat.eu. Мае калегі з онлайну падрыхтавалі для вас агляд найцікавейшых публікацыяў. Хто вінаваты ў тым, што з беларускай эканомікі выцякае валюта? Днямі Лукашенко абурыўся паводзінамі інвестараў з так званых недружелюбных краінаў, якія, маўляў, выводзяць капіталы з Беларусі. Але ці сапраўды корань праблемы ў паводзінах бізнесу? У пытанні разбіраліся калегі з рэдакцыі нашай інтэрнэт-старонкі. Абурэнне Лукашэнкі інвестарамі спроба перакласці адказнасць, мяркуе прадпрымальнік і вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кнырович. Дыктатар падняў пытанне з вывадам сродкаў за мяжу выключна таму, што ў Беларусі вялікія праблемы з сальда вонкавага гандлю. Імпарт значна большы за экспарт. Гэткая сітуацыя наступствы дзеянняў Лукашэнкі і ягоных чыноўнікаў, мяркуе адмыслоўца. У нас недахоп працоўных рук, які выклікаў неабгрунтаваны эканамічны рост доходаў. Гэта павінна было выклікаць інфляцыю, але інфляцыю прыдушылі нярынкавымі метадамі. У выніку ў людзей з'явілася на руках значна больш грошай, чым павінна было быць з цяперашнім узроўнем развіцця эканомікі. Яны прыйшлі да крамы, не знайшлі там айчынных тавараў і набылі імпартныя. Тут усе рашэнні былі цалкам у руках Лукашэнкі. Як рэжым помсціць інвестарам з гэтак званых недружалюбных краінаў і якія крокі з боку ўладаў маглі б спыніць аток валюты з айчыннай эканомікі? Чытайце ў артыкуле Арсена Рудэнкі на нашым сайце belsat.eu. Польшча, Літва, Грузія. Ужо 5-й год беларусы бягуць за мяжу ад рэпрэсіяў, часта не маючы нічога для пачатку новага жыцця. З якімі праблемамі сутыкаюцца беларусы ў новых для сябе краінах? Паказнікам праблемаў беларускай дыяспары свайго роду лакмусавую паперкаю можна лічыць зборы, якія цяпер абвяшчаюць беларусы праз Байсол ды іншыя фонды ўзаемадапамогі, зазначае сябра БХД Яўген Дудкін, які сам быў вымушаны з'ехаць у Польшу праз пераслед і рэпрэсіі. Асноўным фактарам рызыкі ён называе праблемы са здароўем, якія ў новай краіне могуць таксама паўплываць і на фінансавае становішча чалавека. Кіраўнік фонду Байсол Андрэй Стрыжак зазначае, нават мігранты, якія, падавалася б, стабільна ўладкаваліся за мяжою, усё роўна застаюцца ў зоне павышанай рызыкі. Нават калі атрымалася ўладкавацца, ёсць праца, усё роўна эмігранты ў першай групе рызыкі, бо ў іх няма рэзервнага варыянту падушкі бяспекі. Напрыклад, чалавек працуе таксістам, а ягоную машыну падчас залевы заліла ў падземным гаражы вадой. Ён губляе сродак, якім зарабляе на жыццё. Ці чалавек атрымлівае траўму, ці захварэў і губляе працу. Ён адразу трапляе ў небяспечнае сацыяльнае становішча і вымушаны прасіць аб дапамозе. Пра асноўныя выклікі і праблемы беларускіх мігрантаў, а таксама тое, куды у выпадку жыццёвых выпрабаванняў звяртацца па дапамогу, чытайце на нашай старонцы belsat.eu. Ці хтосьці з вас, шаноўныя гледачы, спадзяецца на беларускую пенсію? Мае калегі з вэб-рэдакцыі прааналізавалі інтэрв'ю Ірыны Касцевіч, міністркі працы і сацыяльнай абароны дзяржаўнаму выданню «Рэспубліка». І вось яе асноўныя пасылы. Гэтак, паводле чыноўніцы, ужо ў 2026 годзе збіраюцца перайсці да праактыўнага беззаяўнага прынцыпу прызначэння пенсіяў.
паводле факту надыходу жыццёвай сітуацыі, напрыклад, інваліднасці. Прасцей кажучы, для атрымання пенсіі некаторым беларусам не трэба будзе збіраць дадатковыя паперкі. У планах такі ж прынцып і для пенсіяў паводле ўзросту. Але для гэтага трэба дапрацаваць інфармацыйныя рэсурсы і ўнесці змены ў заканадаўства, зазначыла чыноўніца. Пра іншыя змены ў пенсійную палітыку, у тым ліку тыя, пра якія змаўчала міністарка, але даведаліся кіберпартызаны, чытайце ў матэрыяле Алеся Новоборскага на старонцы belsat.eu. На гэтым у мяне ўсё, але спадарства заставайцеся з Белсатам. Мая калега Юлія Лабанова і палітолог Дзмітрый Балкунец у Зуме абмяркуюць апошнія спробы Лукашэнкі прыдумаць, што рабіць з усебеларускім народным сходам, які амаль 3 гады таму з помпай як дзяржаўны орган упісалі ў Канстытуцыю. Эфір абяцае быць вясёлым. Зычу вам удалага вечара і беражыце сябе.